Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ой, а у нас у калыханцы праблема. Топа адмаўляецца вучыцца, ды яшчэ і бусліка падгаварыў. Ой, цяпер нашы хлопчыкі збіраюцца прапускаць заняткі і не жадаюць рабіць дамашнія заданні. Але у мяне ёсць адна ідэя, як іх пераканаць. Толькі не выдавайце мяне. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Як у вас справы? У мяне выдатна. О, Маша, ты ўжо тут. Салют! Маша! Ты чаго маўчыш? О, пакрыўдзілася. Аёячкі. Паглядзіце, сябры, яна нават не варушыцца. Маша! Ты чаго? Што здарылася? Добрый вечер усім. Буслік, які ж ён добры. Паглядзі, у нас Машу зачаравалі. Як зачаравалі? Як, напэўна, вельмі сур'ёзна. Яна не размаўляе і нават не варушыцца. Ой-ой-очки, ой, Маша, скажи что-нибудь, коли ласка. Вось, бачыш, не адказвае. Гэта нейкае страшэннае чараўніцтва. Трэба клікаць усіх на дапамогу. Ой, чакай, Топа. Што? Чаго чакаць? Машу тэрмінова расчароўваць трэба. Ай, погляди, на столе нейкая табличка с надписом. Сапраўды. А я так напалохаўся, што яе не заўважыў. Можа, яе пакінуў той, хто Машу зачараваў. Давай прочитаем, что на ёй написано. Давай. Так. Самая разумная лялька Маша. Ведае адказы на ўсе пытанні. Ды гэта не наша Маша, а падобная да яе лялька. Здорово! Гэта, напэўна, дзяўчынкам у падарунак такую цудоўную ляльку падрыхтавалі. І нас чамусьці не папярэдзілі. А як нас маглі папярэдзіць? Мы ж цэлы дзень на вуліцы насіліся. Дарэчы, Буслік, як табе моя ідэя адмовіцца ад заняткаў? Што? Так і гавары. Выдатная! Вон як мы цудоўна сённяшні дзень правялі. На великах паганялі, у футбол пагулялі, на выперадкі пабегалі. Ну ці не здорова? Да здорово! Але мне, шчыра кажучы, неяк няёмка. Усе на занятках, а мы на вуліцы. Нічога, прывыкнеш. На заўтра ў мяне запланаваны камп'ютарны турнір, а потым гонкі. Ну, падабаецца план? Падабаецца, але... Ніякіх але, Буслік. Во! А пакуль дзяўчынкі будуць на занятках, можам пагуляць с разумнай куклай Машай, бо калі яны вернуцца, будуць самі гуляць. А як з ёй гуляць? Ну, як? Не ведаю, але, думаю, не складана. Буслік, паспрабуй адшукаць кнопку. Здаецца, ніякай кнопкі няма. Ну, калі няма, значыць, яна павінна ўключацца проста нейкай камандай. Якой, напрыклад? Ну, не ведаю. Будем спрабаваць.
Лялька Маша, працуй! Вітаю вас, сябри. Атрымалася! І що тепер? Як будемо з лялькою гуляти? Та вельмі проста. Придумаем для яе заданне. Якое? Любое. Так. Лялька Маша, танцуй! Пробачьте, танцевать я не умею. А що вмієш? Співати? Спявать так само не умею. О, цікавая справа. Як же тады з тобой гулять? Задавать любые пытанні. Я ведаю на их отказы. О, сапраўды! Тут же так і написано. О, значить, гэта лялька энцыклапедыя. Ой, цікаво. А навошта яна патрэбна? Навошта? Дык спытайся ў яе. О, правильно. Лялька Маша, а навошта цябе зрабілі? Я дапамагаю дзецям вучыцца. Тлумачу тое, што не зразумела. О, так нецікава. Вучыцца мы з буслікам больш не збіраемся. Лялька Маша, адкажы, калі ласка, навошта ўвогуле дзецям вучыцца? Вучоба адчыняе дзверы да розных прафесій, дасягненняў і нават адкрыццяў. Ну, вось, буслік, ты што, марыш пра дасягненні ды адкрыцці? Не, пакуль я пра гэта не думаў. Я проста люблю жывёл і птушак і хацеў бы дапамагаць тым, якія захварэлі ці трапілі ў бяду. Але на занятках табе ніхто не раскажа, як гэта рабіць. Так што проста дапамагай усім на здароўе. Лялька Маша, а ці трэба вучыцца дапамагаць птушкам і жывёлам? Вядома, трэба. Навука біялогія дапамагае лепш разумець жывых істот і клапаціцца пра іх. Для гэтага існуе некалькі прафесій. Напрыклад, ветэрынар. О, а без вывучэння біялогіі ветэрынарам стаць нельга? На жаль, не. То папрабач, але заўтра я не змагу гуляць з табой на камп'ютары і гонкі ладзіць, бо я вырашыў хадзіць на заняткі, а ты гуляй сабе на здароўе. Буслік, значыць, ты станеш ветэрынарам, а я так і буду за камп'ютарам сядзець ды на вуліцы насіцца? А я, можа, хочу стаць знакамітым падарожнікам. Лялька Маша, што для гэтага трэба? Для пачатку старанна вывучаць геаграфію, інакш можна заблукаць і ніколі не вярнуцца дадому. Ёечкі, здаецца, буслік, мы з табой крыху пагарачыліся. Заняткі ўсё ж трэба наведваць. І я так лічу, Топа. І што будзем рабіць? Што? Давай даведаемся, што нам задалі, і зробім дамашнія заданні, бо на заняткі нельга прыходзіць непадрыхтаванымі. Ой, выдатна прыдумана, Топачка. Пабеглі. Ой, прабачце, сябры, але ў нас важная справа. Лялька Маша, а ты уключы гледачам, калі ласка, цікавы мультфільм. Ты ж ведаеш, што такое мультфільм? Ведаю, не хвалюйцеся. Бяжыце па справах. Да пабачэння, сябры! Ой, да сустрэчы! Пабеглі! Ну што, моя ідэя спрацавала, малыя вырашылі вучыцца. Ой, а вы, сябры, напэўна, і так ведалі, навошта хадзіць на заняткі. Так што давайце глядзець мультфільм. Ой, хлопчыкі яшчэ працуюць над дамашнімі заданнямі, а ў вас, сябры, спадзяюся, ўжо ўсё гатова. Так што чысціце зубкі, мыйце тварыкі ды бяжыце ў ложачкі глядзець цікавыя сны. Дабранач! Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні тень, сонны тень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай,
закрывай. Баю-бай, баю-бай, оченяты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, оченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами.